асабістую любоў да Беларусі, грамадзянскую годнасць падпітвае яе шматвікавая, вельмі багатая, як я лічу, вельмі арыгінальная культурная спадчына. Всю сваю гісторыю Беларусь была культурным мастом не толькі паміж суседнімі народамі, але ж паміж рознымі цывілізацыямі. У старажытны перыяд гэта нармана-скандынаўская цывілізацыя і візантыйская. У сярэднявечча гэта захад і ўсход. У беларусаў ніколі не было варожасці да суседніх культур. Наадварот, талерантнасць наша ментальная спрыяла таму, што Беларусь заўсёды запазычвала лепшае ад суседніх народаў і ад суседніх культур. Ну, напрыклад, у той жа старажытны перыяд са Скандынавіі да нас прыйшла і князькая дынастыя, і мадэль дзяржаўнасці, і верхоўнай улады, і сістэма гарадоў. З Візантыі, як вядома, была запазычана хрысціянства, пісьменнасць, першыя мастацкія ўзоры, знакаміты візантыйскі стыль. І я думаю, што большасць беларусаў павінна ведаць і ганарыцца тым вялікім багаццем, якое літаральна ляжыць у нас пад нагамі. З нашых гісторыка-культурных падзей я б адзначыла тую, якую мы будзем шырока на нацыянальным узроўні адзначаць праз 2 гады. 1517 год, выхад Біблії з Карыны. Я вельмі ганаруся гэтай падзеі і самой асобы з Карыны, выдатнага ренесанснага дзеяча, які падняў да, як бы так сказаць, да боскага ўзроўні чалавечую годнасць, выдаўшы і пракаментаваўшы, пераклаўшы гэтае свяшчэннае пісанне на зразумелую для свайго народа мову, стварыўшы выдатны шэдэўр кніжнай культуры. Наогул гэта можна лічыць такой культурнай інфармацыйнай рэвалюцыяй, таму што сапраўды Скарынаўская біблія вывела Беларусь у лідары як бы усходнеславянскага пісьменства і прынесла новую цывілізацыю, вядомую кніжную цывілізацыю, таму што да гэтага была толькі пісьмовая. Скарына пакінуў нам выдатны паліграфічны шэдэўр. Яна засталась самай ілюстраванай у сярэднявеччы кнігай, выдадзенай ва ўсіх усходніх славян. У ёй 47 ілюстрацый. Сярод іх тое, на што не наважыўся ні адзін еўрапейскі перакладчык ці выдавец Біблії, змясціў у кнігу свой уласны партрэт. Зрабіў яе як бы аўтарскай гэту біблію, напісаўшы на яе вокладцы. Біблія руска, выдадзеная доктарам Францыскам Скарынам з Полацка, Богу качці і людзям паспалітым да добрага навучання.